вельмі шмат прадстаўнікоў розных ініцыятыўных групаў, якія в Мінску і таксама з іншых гарадоў пастаянна змагаюцца з дзеяннямі мясцовай улады. Не так давно прыйшлі мясцовыя выбары, і мы па ўсёй Беларусі там замелі кандыдатаў, змаглі непасрэдна пазнаёміцца з людзьмі, якія незадаволеныя тым, як прымаюцца рашэнні на месцы. Пришло время, когда граждане не просто хотят участвовать в принятии каких-то градостроительных проектов, но пришло время, когда они готовы это делать. Но это те первые шаги, которые позволяют нам верить в то, что дальше все вместе мы можем делать больше. Выборы раз в 4 года. И вот отсюда возникает необходимость участия граждан в этот промежуток, да, чтобы мы, наш голос с вами, чтобы мы имели возможность, чтобы наш голос с вами донести до органов власти. Система местного самоуправления в том виде, каком она есть сегодня, да, она, собственно говоря, не даст вам ничего фактически реально такого серьезного сделать. Никто за нас не решит эти проблемы. То есть нам самим постепенно, шаг за шагом, нужно двигаться в этом направлении. Мы, в принципе, хотим, чтобы в законодательстве был реализован принцип, заложенный в 44-й статье Конституции, когда общественными нуждами являются только строго определенные строительства, да, это инфраструктура, это социальные объекты и не более того. И, пожалуйста, не опускайте руки, давайте работать над тем, чтобы в градостроительной деятельности мнение граждан учитывалось максимально. Если проводится общественное обсуждение застройки какого-либо района, да, а люди не дали принципиальное согласие на снос своего жилья, еще не дали. Это не значит, что должны все собраться и решать, выгонять их, переселять из дома. Например, бюджеты гражданского участия, или по-английски еще называют партисипативные бюджеты. Это такие бюджеты, когда каждый гражданин может побыть депутатом и, собственно говоря, в небольшой части бюджета местного поиграться. Чаще всего эта сумма не превышает 1%. Происходит процедура сначала подачи таких предложений, потом их экспертная оценка. После экспертной оценки те предложения, которые удовлетворяют критериям, выдвигаются на голосование, и граждане местной территориальной единицы, собственно говоря, с помощью голосования решают, какие инициативы поддержать. Это про искусство возможного на местном уровне. Вот у меня все. Спасибо. Для того, чтобы внедрить вот эту тему бюджета общественного участия, необходимо разработать закон, на котором все это будет базироваться. Я лічу гэтую падзею вельмі карыснай, таму што сёння было высунута багата прапаноў, якія будуць у будучым, я ўпэўнены, гэтым улічаны Ганнай Канапацкай. В першую чаргу, канешне, людзей цікавіла удзел на папярэднім абмеркаванні праекта дэталёвай планіроўкі, яшчэ да таго, як ён будзе распрацаваны Мінсграда. І, напэўна, гэта самае важнае палажэнне, каб людзі мелі магчымасць не проста абмяркоўваць ужо гатовае рашэнне Мінсграда, а высоўваць свае прапановы, каб іх улічвалі пры распрацоўцы праекта, і каб людзі мелі магчымасць самі вырашаць, ці ўвогуле патрэбны гэты ПДП, ці тут нічога не трэба чапаць у гэтым раёне і займацца чым-небудзь іншым. Я лічу, што сёння з'яўляецца в акно новых магчымасцяў. Новыя магчымасці – гэта сацыяльныя сеткі, таму што ёсць статыстыка, што 60% беларусаў, які карыстаюцца інтэрнэтам, да 70% свайго часу праводзяць менавіта ў сацыяльных сетках, дзе яны удобна для іх фармаце чапляюць навіны, некія рэцэпты прыгатавання, абменьваюцца думкамі, камунікуюць там з суседзямі, знаёмымі, аднакласнікамі і гэтак далей. Таму у грамадскіх справах вельмі важна і надзвычай карысна выкарыстоўваць вось гэты рэсурс. Удзел грамадзян у мясцовым удзел у прыняцці рашэння на мясцовым узроўні можна павысіць толькі, калі ў нас будзе рэальная сістэма мясцовага самакіравання. Калі ўлада, якую мы абіраем, будзе залежаць ад грамадзян і ёй падпарадкоўвацца і падсправаздачная. Сёння, калі ў нас падзелены прадстаўнічыя органы ўлады і выканаўчыя, это выканаўчыя ніяк не падсправаздачныя грамадзянам, дагэтуль будзе ў нас такая неразбярыха. Пакуль не вернецца мясцовае самакіраванне, можна гаварыць проста аб такім удзеле грамадзян у выглядзе прапановаў.
Вельмі актыўная і бурная дыскусія сёння. Людзі рэальна зацікаўлены тым, каб мясцовыя праблемы вырашаліся. Яны не бачаць дапамогі з боку мясцовай улады. Нават хутчэй яны змагаюцца з мясцовай уладай, якая стварае ім гэтыя праблемы. Павінны быць заканадаўчыя механізмы, якія дапамагаюць людзям у адстойванні сваіх праў. І вельмі цяжка дамагчыся то ад тых мясцовых чыноўнікаў, нават дэпутатаў, я бы назвал чыноўнікамі, якіх не абіраюць, а прызначаюць, бо ў іх няма адказнасці перад жыхарамі канкрэтных тэрыторый. Рух за свабоду, які неаднаразова прымаў удзел і ў грамадскіх абмеркаванняў, і мы вылучалі дэпутатаў на мясцовых выбарах, мы ведаем, якія праблемы ёсць у людзей і ведаем, што трэба зрабіць, каб сітуацыю палепшыць. Но тут трэба салідарнасць, трэба супольны ўдзел, трэба падтрымка ўсіх, хто зацікаўлены мяняць Беларусь і рабіць гэтыя перамены не толькі наверсе, а вось на месцы, у канкрэтным кожным горадзе, у канкрэтным пасёлку.